Вітаю вас! Сёння нядзеля 9 красавіка. У эфіры інфармацыйная выніковая праграма «7 дзён». На працягу гадзіны мы абмяркоўваем тое, што важна ведаць і да чаго неабходна пачуць кампетэнтны каментарый. Асноўныя навіны адыходзячага тыдня вам прадставяць нашы корэспандэнты і я, Вольга Шмаргун. Сёння ў праграме. Делегация Витебской области на чале со старшиней облвыканкама Миколаем Шарснёвым наведала Волгоградскую и Астраханскую в области Российской Федерации. Регионы будуют трывалые деловые адносины. Продали на торгах. Новые уласники з'явіліся у аздараўленчага лагера Бярозка ў Докшыцкім раёне і будынка былой школы на Лёзненшчыне. Пабудовы чакае фермерская будучыня. Садзейнічаць у працаўладкаванні. У Віцебскім раёне прайшоў кірмаш вакансій, у Аршанскім брыгады беспрацоўных працуюць на полях і лесапасадках. Каля 1000 вайскоўцаў і больш за 200 адзінак тэхнікі. На палігоне Лосвіда Віцебскага раёна ладзіўся чарговы этап баявых вучэнняў саюзнай дзяржавы. Задача наладзіць узаемадзеянне падраздзяленняў і выпрацаваць новыя падыходы ў барацьбе з экстрэмізмам. Зрабі крок наперад. Больш за 300 удзельнікаў з Беларусі, Расіі і Украіны прынялі ўдзел у міжнародным фестывалі сучаснага танца студэнтаў вышэйшых навучальных устаноў. Волгоградская и Астраханская в области Российской Федерации настроены будаваць трывалыя деловые адносіны з Віцебшчынай. На гэтым тыдні делегация з паўночнага краю Беларусі на чале са старшынёй Віцебскага аблвыканкама Миколаем Шарснёвым наведала паўднёвыя расійскія рэгіёны. Кіраўнікі абмеркавалі пытанне развіцця эканамічных, культурных і адукацыйных сувязяў. Нашы корэспандэнты сачылі за візітам. Волгоград і Віцебск шмат гадоў супрацоўнічаюць у гандлі, прамысловасці і сельскай гаспадарцы. Працяг узаемавыгаднага партнёрства – галоўная мэта сустрэчы. Тэм для абмеркавання ў кіраўніцтва рэгіёну хапае ад развіцця адукацыйных і культурных сувязяў да эканамічных пытанняў. Спачатку знаёмства з патэнцыялам партнёрскага рэгіёну, потым наведванне прадпрыемства лідара на рынку будаўнічых матэрыялаў Расіі. Госці з Віцебска аглядаюць цэхі, абмяркоўваюць перспектывы развіцця дзелавых сувязяў паміж рэгіёнамі. У ліку актуальных сфер супрацоўніцтва турызм, сельская гаспадарка, пастаўкі абсталявання для нафтахімічных заводаў. Акрамя таго, Віцебская і Волгоградская вобласці зацікаўлены ў стварэнні сумеснай трыкатажнай, швейнай і абутковай вытворчасці. Мы с ними хотим найти точки взаимодействия, точки связи, точки роста, каким образом мы можем совместно развивать дальше и поддерживать наше производство, выходить не только на наши рынки, те, которые внутренние, но и зарубежные, внешние рынки. Прежде всего, конечно, и вам, и нам нужны объемы производства, их увеличение. Естественно, снижение себестоимости товара, потому что товар мы стремимся, вы стремитесь к тому, чтобы он был дешевле и качественнее, чтобы он был востребован на рынке. Собственно, основа нашего визита и есть то, чтобы сегодня на основе взаимопонимания развивать наши экономики. Галоўная падзея сустрэчы – круглы стол па пытаннях пашырэння бізнес-інтарэсаў двух рэгіёнаў у сферы сельгасперапрацоўкі і транспарту. Вынік пасяджэння – падпісанне пагаднення паміж гандлёва-прамысловымі палатамі Віцебскай і Волгоградскай абласцей. Дакумент прадугледжвае дапамогу ў рэалізацыі ўзаемавыгадных праектаў, арганізацыі дзелавых сустрэч, выстаў і кірмашоў. Именно от нас зависит, вот от нас, в том числе сидящих здесь сегодняшним столом, как будет развиваться наши взаимоотношения в последующие годы, десятилетия вперед. Именно на нашем фундаменте, каким мы создадим, дальше выстраивать необходимо будут все взаимоотношения. Конечно, хотелось бы просто на историческом том фундаменте дополнить экономику друг друга сегодня. И не более. Не конкурировать, упаси Господь, не мешать друг другу. Найти точки соприкосновения, где мы друг другу будем полезны. Удзельнікі сустрэчы адзначылі, што ў Волгоградскай і Віцебскай абласцей шмат агульных поглядаў, якія дазваляюць будаваць трывалыя адносіны. І перш за ўсё гэта агульная гісторыя і ратны подзвіг, які разам здзяйснялі на сталінградскай зямлі прадстаўнікі брацкіх народаў. Артур Смалякоў, навіны, Волгоград. Пытанні ўмацавання ўзаемных гандлёва-эканамічных і гуманітарных сувязяў былі ў цэнтры ўвагі падчас сустрэчы ў каспійскай сталіцы – Астрахані. Тэм для дыялогу кіраўнікоў дзвюх рэгіёнаў было шмат – аграсектар, турызм, вытворчасць.
Першыя крокі ў наладжванні адносін паміж Віцебскам і Астраханню былі зроблены летам мінулага года. Расійскія дзелавыя колы наведвалі горад на дзвіной з бізнес-місіяй. Зараз наладзіць даволі цесныя і, галоўнае, узаемавыгадныя адносіны адправіліся беларускія прадпрымальнікі. Главная миссия нашего рабочего визита в первую очередь это встретиться, познакомиться с руководством. Мне кажется, что точки взаимодействия общего найдутся. В первую очередь это увеличить товарооборот, поделиться опытом в различных направлениях, в образовании, в аграрной сфере, в переработке, в промышленности. Каб дыялог атрымаўся прадуктыўным, беларусам на справе паказалі шэраг арганізацый і прадпрыемстваў, магчыма, патэнцыяльных сяброў па выгадных контрактах. Эканоміка двух рэгіёнаў падобная, таму знайсці кропкі супрацоўніцтва цяжкасці не выклікае. В первую очередь это, конечно, связано с тем, что достаточно интересный, интенсивно развивающийся регион, у которого есть определенный потенциал, есть очень хорошие климатические условия, есть культура потребления. Між іншым, адкрыта Віцебшчыны для астраханскіх партнёраў краіны ў складзе мытнага саюза, а таму бар'ераў для наладжвання бізнесу няма. Як адзначыў Мікалай Шарснёў, гэта толькі пачатак вялікай справы. На думку кіраўніка нашай вобласці, ёсць усе перадумовы развіваць эканоміку прадпрыемстваў, памяншаць сабе кошт тавараў. У гэтым яго падтрымаў калега з Астрахані Александр Жилкин. Можем по ряду направлений выходить, в том числе и на создание совместных предприятий. Допустим, у нас нет молочной продукции, потому что нам тяжело заниматься молоком, учитывая, что мы в пустыне или полупустыне. Так или иначе мы завозим продукцию, в том числе и из Беларуси, завозим, если поступает сюда сухое молоко. Плённае эканамічнае супрацоўніцтва замацавалі падпісаннем пагаднення аб супрацоўніцтве паміж рэгіянальнымі аддзяленнямі Саюза прамыслоўцаў і прадпрымальнікаў Астраханскай вобласці і Віцебскім саюзам наймальнікаў. Віктор Праліч, навіны Астрахань. Інвестыцыі як асноўная крыніца эканамічнага росту Віцебскай вобласці. У бліжэйшыя 5 гадоў у эканоміку рэгіёна плануецца прыцягнуць больш за 10 мільярдаў рублёў, у тым ліку 670 мільёнаў долараў США. Яны будуць накіраваныя на рэалізацыю інвестыцыйных праектаў з высокай доляй навукаёмістых і рэсурсазберагальных тэхналогій, стварэнне сумесных прадпрыемстваў, у тым ліку імпартазамяшчальнай накіраванасці. На пазачарговай 32-й сесіі Віцебскага абласнога савета дэпутаты зацвердзілі праграму сацыяльна-эканамічнага развіцця вобласці на 2016-2020 гады. Асноўныя прыярытэты якой павышэнне эфектыўнасці работы рэальнага сектара эканомікі і ўзроўню якасці жыцця насельніцтва. Значная роля адводзіцца рэканструкцыі і мадэрнізацыі сельскагаспадарчай вытворчасці, прыцягненню ў гаспадарчы абарот дзяржаўнай маёмасці, якая не выкарыстоўваецца, развіццю гандлю і турызму ў рамках памежнага міжрэгіянальнага супрацоўніцтва. Прыярытэтнымі накірункамі праграмы з'яўляюцца таксама занятасць насельніцтва і развіццё экспартнага патэнцыялу рэгіёну. На вновь созданные рабочие места ежегодно будет трудоустроено не менее 6 тысяч человек. Основная роль в этом отводится малому и среднему бизнесу, который получит дополнительную поддержку. Запланировано предоставление финансовой поддержки в виде субсидий 910 безработным на организацию предпринимательской ремесленной деятельности, а также деятельности по оказанию услуг в сфере агроэкотуризма. Среди мер повышения эффективности экономики области будет реализовываться импортозамещающие проекты с достижением объема производства не менее 500 миллионов долларов США. Сохранится развитие приоритетных услуг на экспорт. Транспортные, строительные, туристические, медицинские, а также дальнейшее развитие получит экспорт финансовых, компьютерных и информационных услуг. Вялікая роля ў рэалізацыі праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця вобласці адводзіцца развіццю новых інфармацыйных тэхналогій, фарміраванню спрыяльных умоў для развіцця бізнесу. Пры гэтым актыўна ў палітычнае, сацыяльна-эканамічнае і культурнае развіццё вобласці будзе прыцягвацца моладзь. Дзяржаўную падтрымку атрымаюць моладзевыя дзелавыя ініцыятывы, накіраваныя на стварэнне канкурэнтаздольнай эканомікі. Прыцягненне ў гаспадарчы абарот дзяржаўнай маёмасці, якая не выкарыстоўваецца, адзін з прыярытэтаў праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця вобласці на 2016-2020 гады. І гэта не толькі магчымасць папоўніць бюджэт за кошт продажу. Гэта доўгатэрміновыя інвестыцыі, у стварэнне новых вытворчасцяў і рабочых месцаў, падтрымку сацыяльнай інфраструктуры. Вось і ў Докшыцкім раёне, дзякуючы продажу невыкарыстоўваемай маёмасці, з'явіцца работа для месцічаў.
Сталічны інвестор набыў тут былы аздараўленчы лагер «Бярозка» для развіцця фермерскай гаспадаркі. Усяго каля 5 десяткаў аб'ектаў сферы адукацыі Віцебскай вобласці, якія зараз не выкарыстоўваюцца, былі выстаўлены на таргі з пачатку года. І толькі 3 аўкцыёны аказаліся выніковымі. На апошнім новага ўласніка знайшоў яшчэ і будынак былой школы у вёсцы Пронская Лёзненскага раёна. Наша здымачная група даведалася, якія планы у пакупнікоў на набытую нерухомасць. Будынак былой школы ў вёсцы Пронская, што на Лёзненшчыне, на аўкцыён выстаўляўся некалькі разоў. Прайшоў усе этапы. Яго спрабавалі прадаць па ацэначным кошце, потым з паніжэннем цаны на 20, 50 і 70%. А ў выніку рэалізавалі за адну базавую. Пабудова 50-х гадоў мінулага стагоддзя плошчай 105 квадратаў. Па умовах таргоў яе можна выкарыстоўваць для прадпрымальніцкай дзейнасці альбо рэканструяваць пад жылое памяшканне і вядзенне падсобнай гаспадаркі. Менавіта другі варыянт і выбраў лёзненец Александр Корнейчык. У яго планах заняться фермерством. Условия там хорошие, есть сети, водопровод. Вот. Ну, для разведения в основном птица, скот, там, овцы. Здание расположено очень удобно, близко трасса Р-21, это Витебск-Смоленск. Там буквально 50 метров. В перспективе возможно там развитие какого-то придорожного сервиса. Падобныя перспектывы чакаюць і былы аздараўленчы лагер «Бярозка» ў Докшыцкім раёне. Цэлы комплекс з 16 пабудоў набыў сталічны інвестар. Аб'ект прадавалі за 19 базавых велічынь, гэта 437 рублёў. Новы ўласнік стаў адзіным удзельнікам таргоў, таму нерухомасць абышлася яму па пачатковым кошце павялічаным на 5%. Фермерская гаспадарка з Дзяржынскага раёна Мінскай вобласці займаецца развядзеннем рыбы і жывёлы, вытворчасцю мясной прадукцыі і камбікармоў, вырошчваннем хрэну. У Докшыцкім раёне працуе іх фірменны магазин. Цяпер гаспадарка плануе пашырыцца і размясціць тут вытворчыя плошчы. Фермерское хозяйство, выращивание осетровых видов рыб, выращивание оленей. Вся продукция реализуется на территории Республики Беларусь. Решили продолжить в Витебской области какое-то сельское хозяйство. Выкупили эту землю с зданиями. Спецыялісты фонда «Віцебскабалмаёмасць» тлумачаць пакупнікам іх правы. Прадпрымальніцкую дзейнасць яны павінны пачаць не пазней, як праз 2 гады пасля набыцця аб'ектаў. Пры гэтым пабудовы можна як знесці, так і рэканструяваць. У бліжэйшыя пару месяцаў на таргі выставяць яшчэ некалькі дзесяткаў аб'ектаў сферы адукацыі в области. На сегодняшний день список таких объектов составляет более 50 зданий. Возможно, еще будет пополнение. Вот. Ну и все они пройдут через аукционные торги. Возможно, будут сразу выставлены за одну базовую величину под осуществление предпринимательской деятельности, либо под реконструкцию под жилье и ведение личного подсобного хозяйства. У стадыі продажу зараз знаходзіцца і былы аздараўленчы лагер «Віцязь» у Сенінскім раёне. 7 жылых корпусаў і шэраг адміністрацыйна-гаспадарчых пабудоў. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны Віцебск. Новый фирменный магазин открытого акционерного товариства «Витебский мясокомбинат» открылся у Витебску. Он разместился у молодым густонаселенном микрорайоне «Медцентр» и стал 11-м по ліку у гандлёвай сетцы прадпрыемства. Наши корреспонденты побывали на урачыстым открытии. Адкрыццё фірменнага магазина «Витебский мясокомбинат» ператварыў у сапраўднае свята для жыхароў мікрараёна з танцамі, песнямі, паветранымі шарамі і конкурсамі для дзяцей. І нават прадаўцы новай фірменнай крамы віталі будучых пакупнікоў энергічным танцам. Новый фирменный магазин Витебского мясокомбината открылся у молодым густонаселенном микрорайоне «Медцентр» и стал 11-м по ліку у гандлёвай сетцы прадпрыемства. При этом 2 мяскавіты працуюць у Полацку, астатнія у абласным цэнтры. Ёсць яшчэ асобныя кропкі реализации продукции, одна з іх у Лёзні. Мы очень рады, что наших магазинов стало на 1 больше, что вас всех ждут приятные покупки в нашем магазине. Я надеюсь, что Мясковит станет вам надежным и верным другом на долгое-долгое время. С косметычным ремонтом памяшкання под будучы магазин справіліся хутка. Крама заняла больш за 700 квадратных метров. Колькасць супрацоўнікаў звыш паўсотні чалавек. Створаны і новыя рабочыя месцы. Пакупнікоў тут сустракаюць ветліва і з усмешкай, дапамогуць у выбары прадукцыі. Асабліва ўрачыста віталі першага пакупніка. Ім аказаўся Роман Шаянок. Магазин ён пакінуў не толькі з пакупкамі і лепшымі ўражаннямі, а і з падарункам ад прадпрыемства. Первое впечатление очень хорошее. Прекрасный магазин, отличнейший.
живу я вот в этом районе, улица Петровской Обровки, 39. И просто прекрасно здесь отовариваться. Прекрасно, очень хорошо. Очень. Спасибо большое вам за открытие магазина. Жыхары медцэнтра адкрыццю новага фірменнага магазина напярэдадні Вялікадня радаваліся шчыра. За мяснымі вырабамі да святочнага стола цяпер толькі ў мяскавіт. Мы очень ждали долго открытия, потому что магазин продуктов шаговой доступности – это то, что надо. Ассортимент хороший, ну, народу многовато, еще не все увидела. Я люблю сладкое, здесь очень хороший выбор. Да, много всего вкусное, нравится. Все около дома, все близко, все хорошо. Адкрытае акцыянернае таварыства «Віцебскі мясакамбінат» уваходзіць у склад віцебскага канцэрна «Мяса-малочныя прадукты». Прадпрыемства – адзін з буйнейшых вытворцаў мясной прадукцыі ў Беларусі. Асартымент налічвае больш за 400 найменняў: каўбасныя вырабы, прадукты са свініны, ялавічыны, шпегу, мясныя і мясакосныя паўфабрыкаты і пельмені. Спецыялісты віцебскага мясакамбіната пастаянна працуюць над тым, каб якасць вырабаў адпавядала строгім сусветным стандартам. Выкарыстоўваюць выключна натуральную сыравіну, зусім не ўжываюць сою. Асартымент прадукцыі пастаянна пашыраецца з улікам патрабавання ў рынку. З апошніх навінак 2 гатункі сыравэнджанага мяса, паляндвіца дамашняя і шэйка вясковая, і сардэлькі-мартадэлкі. Дарэчы, некаторую прадукцыю віцебскага мясакамбіната ў дзень адкрыцця магазина можна было паспрабаваць на дэгустацыі. А яшчэ жыхароў мікрараёна Медцэнтр, наведвальнікаў новай крамы, чакае розыгрыш каштоўнага прыза. Імя пераможцы 10 красавіка з'явіцца на сайце прадпрыемства. Застаецца дадаць, што новы фірменны магазин «Мяскавіт» адкрыўся на вуліцы Медыцынскай, 12. Пакупнікоў тут чакаюць з 8 гадзін раніцы і да 22 гадзін вечара, без перапынкаў і выхадных. Вольга Шмаргун, Дмітрий Котаў, навіны Віцебск. Белорусы все охотнее пользуются системой ЕРИП. Только за прошлый год количество платежей, проведенных через нее, увеличилось на треть и достигло 300 миллионов, а их общая сумма возросла на 60%. О финансовых новостях более подробно расскажет ведущий специалист Витебской дирекции Белинвестбанка Наталья Иванова. Добрый день, Наталья. Наверное, банки уже не представляют своей работы без ЕРИП. Здравствуйте, Ольга. Действительно, эта система упрощает расчеты. Но главное, она удобна пользователям. Несколько кликов и сумма перечислена. Уже сегодня с помощью системы ЕРИП можно оплатить более 60 тысяч услуг, причем круглосуточно и без комиссий. Все это способствует популярности безналичных платежей. Правительство Беларуси планирует изменить порядок оказания финансовой помощи льготным категориям граждан, стоящим в очереди на получение жилья. В скором времени они смогут получать субсидии из бюджета на погашение жилищных кредитов, взятых практически в любом банке страны. Тем самым государство возьмет на себя выплату разницы в процентах между коммерческими и льготными кредитами. А теперь о курсах валют. Начало апреля отмечается ослаблением белорусского рубля по отношению к доллару и евро. Их рост наблюдался в течение всей недели, и по итогам пятничных торгов доллар достиг значения в 1 рубль 89 копеек, евро составил 2 рубля 1 копейку. Для российского рубля первая неделя апреля принесла обновление исторического максимума в 3 рубля 36 копеек. Однако в конце недели российский рубль подешевел и остановился на отметке в 3 рубля 33 копейки. С вами были финансовые новости от Белинвестбанка. До свидания. Спасибо, Наталья. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. Ад жывёлавода да эканаміста. У Віцебскім раёне такія прафесіі прапанавалі беспрацоўным падчас кірмашу вакансій. 4 прадпрыемствы запрашалі на некалькі дзесяткаў рабочых месцаў, у асноўным у сельскагаспадарчай сферы. У Аршанскім раёне створаныя брыгады з беспрацоўных, якія зараз займаюцца сезоннымі работамі на палях і лесапасадках. Якія меры для забеспячэння занятасці прадпрымаюць у рэгіёне, у наступным матэрыяле нашай праграмы. Мужчына 35-40 гадоў з прафесійна-тэхнічнай адукацыі. Такі сёння партрэт сярэднестатыстычнага беспрацоўнага ў Віцебскім раёне. І Ігор Карчагін – рэальнае ўвасабленне гэтага апісання. Апошнія гады мужчына працаваў у суседняй Расіі, а цяпер вырашыў знайсці работу там, дзе жыве сям'я і падрастаюць дзеці. Я училище заканчивал, тракторист, машинист. Ну вот предлагают.
трактористом. Попробуем, может, трактористом. Правда, не работал после армии, там только немного поработал. Не знаю, попробуем. Может, получится трактористом, может, по специальности буду работать. Паўдзельнічаць у кірмашы вакансій у Віцебскім раёне запросили 8 наймальнікаў, аднак кадравы голад, як аказалася, адчувае толькі палова з іх. Віцебская бройлерная птушкафабрыка мае патрэбу ў трактарыстах, і тут якраз падышла спецыяльнасць Ігора Карчагіна. А два філіялы адкрытага акцыянернага таварыства «Малако» запрашаюць на работу не толькі спецыялістаў рабочых прафесій, а і высокакваліфікаваныя кадры. Ёсць вакансіі эканаміста, бухгалтера, ветурача. Сегодня вот в основном животноводами обращались. И все, 2 человека. Желающих немного в сельскую местность ехать работать. Хотя готовы предоставить, вот и служебный транспорт туда из Витебска ходит бесплатно. То есть зарплата стабильная. Сегодня у Витебскім раёне зарэгістраваны 251 беспрацоўны. Ім прапануюць прайсці перанавучанне, паўдзельнічаць у грамадскіх работах або адкрыць уласную справу і атрымаць дзяржаўную субсідыю. Усім, хто хоча працаваць, такую магчымасць прадаставяць. Поток людей, желающих зарегистрироваться, у нас растет. Рост этот можно понять в связи с декретом номер 3 о социальном иждивенчестве. В среднем за прошлые периоды где-то человек 40 с небольшим было в месяц регистрация безработных. За март месяц 88 человек мы были вынуждены поставить на учет. Тым часам у Аршанскім раёне брыгады з беспрацоўных задзейнічаны на сезонных работах. Мясцовы лясгас сёлета павінен высадзіць больш за 6 мільёнаў саджанцаў дрэў на плошчы амаль 1250 гектараў. Без дадатковых рук было б складана. Аплата працы пры такіх работах здзельна-прэміяльная і зарабіць можна нядрэнна. Объем большие посадки идут, поэтому мы привлекаем ежегодно до 300 человек безработных. В этом году мы привлекли уже на сегодняшний день 350 человек. При выполнении норм качественной посадки человек получит 300-350 рублей. Акрамя лясгасаў і сельскагаспадарчых прадпрыемстваў, занятак для беспрацоўных знойдзецца і ў сферы жыллёва-камунальнай гаспадаркі, ў дарожных арганізацыях і на прамысловых прадпрыемствах. Работай брыгады забяспечаць да самай восені. Вольга Шмаргун, Александр Прыстаўка, навіны Віцебскі і Аршанскі раёны. Новыя працоўныя месцы ў глыбокім ствараюць на прадпрыемствах малога і сярэдняга бізнесу. На ўліку ў раённай службе занятасці зарэгістраваныя 150 беспрацоўных. Пераважная большасць, 75% з іх жыхары райцэнтра. Знізіць напружанасць на рынку працы дапамагае прыватны бізнес. Адкрываюцца новыя вытворчыя і гандлёвыя прадпрыемствы. У адпаведнасці з распараджэннем аблвыканкама аб мерах па забеспячэнні занятасці пры арганізацыях лясной гаспадаркі, дарожнага будаўніцтва, сельскагаспадарчай вытворчасці і жыллёва-камунальнай гаспадаркі з беспрацоўных ствараюцца рабочыя брыгады па выкананні работ, якія не патрабуюць спецыяльнай падрыхтоўкі. На одной базе, где был консервный завод, сегодня появилось 12 хозяевов, где каждый организовывает какое-то производство. Где есть и фермеры, где будут сдаваться в аренду, где будут торговые, будем говорить, бутики, или так их называют, магазинчики. Да? И это в такой, на площади 17 сентября так доступно для людей. И самое главное, что удалось, что мы хотели, это сохранить цех производства горошека. У нас выкупила частная компания, наши, белорусы, идет капитальная работа. Сегодня практически к маю, к июню месяцу будет налажена линия по консервированию горошека, не только горошека, фасоли, но и других овощей. А сегодня уже создано 50 рабочих мест. Организуются общественные работы по уборку камней сельскохозяйственных угодий. Заключены договора с нашими сельскохозяйственными предприятиями по организации вот таких общественных работ. Кроме того, наши граждане безработные будут участвовать в очистке сенажных ям и других работах, которые будут проводиться в течение года. Дадатковыя рабочыя рукі неабходныя падчас сезонных работ прадпрыемствам, якія займаюцца перапрацоўкай сельскагаспадарчай прадукцыі. Да канца бягучага года ў Глыбоцкім раёне плануюць стварыць больш за 150 новых працоўных месцаў.
Каля 1000 вайскоўцаў і больш за 200 адзінак тэхнікі на палігоне Лосьвіда Віцебскага района ладзіўся чарговы этап баявых вучэнняў саюзнай дзяржавы. У сумеснай 10-дзённай трэніроўцы прынялі ўдзел воінскія часці і падраздзяленні сіл спецыяльных аперацый Рэспублікі Беларусь, а таксама прадстаўнікі палка 98-й паветрана-дэсантнай дывізіі ўзброеных сіл Расійскай Федэрацыі. За развіццём падзей сачыў Артур Смалякоў. Сёлета вучэнні блакітных беретаў ладзяцца ў 7 раёнах Віцебскай вобласці. Заключны этап 10-дзённай трэніроўкі – адпрацоўка контрдыверсійных задач на палігоне Лосьвіда. У сумесных дзеяннях па пошуку і знішчэнні ўзброеных фарміраванняў ворага задзейнічаны больш за 1000 вайскоўцаў Беларусі і Расіі. Падобны баявы экзамен – штогадовая традыцыя. Силы специальных операций нашего государства и воздушно-десантные войска Российской Федерации имеют наивысшую степень взаимодействия по комплексу мероприятий, которые проводятся на протяжении последних уже, наверное, 5 лет, причем они идут по нарастающей. Воздушно-десантные войска Российской Федерации, они принимают участие в различного рода конфликтах, в частности там в Сирии, имеют боевой опыт и, безусловно, нам он интересен. Все, что приемлемо нам, мы берем на вооружение. Галоўная задача вучэнняў – нейтралізаваць незаконны ўзброены атрад у населеным пункце. Паводле легенды, вораг замініраваў аб'ект газазабеспячэння, захапіў аэрадром і арганізаваў засаду, у якую трапляюць вайскоўцы. Некалькі хвілін і на дапамогу прыходзяць штурмавікі. Гукавая станцыя перадае патрабаванне скласці зброю і здацца, на што тэрарысты адказваюць стрэламі і спробай пакінуць населены пункт. З задачай нейтралізаваць ворага ваенныя спраўляюцца на выдатна. Люди отработали в целом все свои задачи в полном объеме, при том, что выполняли задачи уже непрерывно, они в течение суток. Это одни из первых учений, где мы отрабатываем все это совместно и пробуем свои силы и смотрим друг на друга и много чему учимся. Гэтая аперацыя для вайскоўцаў выпрабаванне на трываласць. Побач з прафесіяналамі больш за 200 адзінак сучаснай тэхнікі. Выбухі гранат для дэзарыентацыі ворага, аўтаматныя чэргі, падтрымка з паветра і штурмавая атака будынкаў. Праз некалькі хвілін вораг ліквідаваны, а міратворцы гатовы зачысціць лакацыю. Досматриваем про помещение на наличие противника. Если он там находится, мы бросаем гранату и дальше выполняем действия по его нейтрализации. Наладзіць узаемадзеянне ўсіх падраздзяленняў і выпрацаваць новыя сумесныя падыходы для барацьбы з экстрэмізмам. Манеўры ў Віцебскай вобласці для вайскоўцаў дзвюх краін сталі не толькі чарговай трэніроўкай, а і этапам падрыхтоўкі да ўдзелу ў стратэгічным вучэнні пад назвай «Захад-2017». Артур Смалякоў, Кірыл Кайсберг. Навіны, Віцебскі раён. Дырэктар віцебскай турфірмы, якую абвінавачвалі ў прысвоенні грошай кліентаў, прызнаная вінаватай. Жанчыну прыгаварылі да 7 гадоў пазбаўлення волі з канфіскацыяй маёмасці і пазбавілі права займаць кіруючыя пасады на 5 гадоў. Прыгавор агучылі на гэтым тыдні ў судзе Віцебскага раёна. І адзін толькі спіс пацярпелых, якім будзе выплачаны матэрыяльны ўрон і маральная шкода, суддзя зачытвала больш за паўгадзіны. Як высветліла следства, пазычаць грошы быццам бы на развіццё свайго бізнесу жанчына пачала яшчэ ў снежні 2007 года. За некалькі гадоў яна прысвоіла больш за 235 000 рублёў. Урэшце без замежнага адпачынку засталіся і кліенты турыстычнага агенцтва, якія аплацілі туры і візы. За амаль 2 месяцы, што працягваліся слуханні па гэтай рэзананснай справе, у судзе выступілі дзесяткі пацярпелых. А вось прыгавор дырэктар віцебскай турфірмы выслухала ў пустой зале. В ходе судебного рассмотрения данного уголовного дела обвиняемая свою вину не признала, но по делу имелось неоспоримый объем доказательств, это и показания потерпевших, и свидетелей, и письменные материалы уголовного дела. Поэтому вина обвиняемой по данному уголовному делу, мы полагаем, доказана в полном объеме. Мне просто от души, с одной стороны, ее жалко, а с другой стороны, жалко людей, которые пострадали. Я потерпевшая, я просто ей простила. Больно за эту женщину. Что с ней произошло, не знаю. З моманту прад'яўлення абвінавачвання жанчына знаходзілася пад вартай. Сваю віну яна прызнала толькі часткова і адмаўлялася даваць паказанні. Прыгавор яшчэ не ўступіў у законную сілу і можа быць абскарджаны на працягу 10 дзён.
Дзяржаўтаінспекцыя Віцебскай вобласці прапануе дадаткова абазначыць найбольш аварыйныя і набліжаныя да ўстаноў адукацыі пешаходныя пераходы. У гарадах і раёнах вобласці на іх могуць усталяваць светлавую дарожную сігналізацыю. Аб гэтым паведамілі падчас прэс-канферэнцыі ва ўпраўленні ДАІ. Дадатковая мера бяспекі заключаецца ў тым, што па краях зебры размешчаныя спецыяльныя датчыкі, што рэагуюць на набліжэнне пешахода і ўключаюць спецыяльныя агні па ўсёй даўжыні пераходу. Таким чынам водитель можа загадзя ўбачыць пешахода і затармазіць. Сістэма падключаецца да бліжэйшай крыніцы энергіі, не патрабуе распрацоўкі праектна-каштарыснай дакументацыі, лёгкая ў мантажы, не разбіваецца коламі аўтамабіляў. Абсталяванне аднаго пешаходнага пераходу такой светлавой сігналізацыяй каштуе 5000 рублёў. Дзяржаўтаінспекцыя звярнулася да райвыканкамаў з просьбай падтрымаць ініцыятыву. Тым больш сістэма добра зарэкамендавала сябе на дарогах Мінскай и Гродзенской областей. Эффект он налицо. За время установки, за время работы вот такого вот пешеходного перехода он установлен в Щучине Гродненской области ни одного дорожного происшествия. Ну, это о чем-то говорит. С пачатку года на тэрыторыі Віцебскай вобласці адбыліся 58 дарожна-транспартных здарэнняў, палова з іх з удзелам пешаходаў. У выніку 7 чалавек загінулі, больш за 2 дзясяткі атрымалі траўмы. Найбольшая колькасць такіх аварый адбылася ў Віцебску. Рост колькасці наездаў на пешаходаў зарэгістраваны ў Полацкім раёне. Фотосессию для выхаванак Віцебскага дзіцячага дома арганізавалі валанцёры БРСМ. У рамках рэспубліканскага дабрачыннага праекта «Усе фарбы жыцця для цябе» дзяўчаты змаглі адчуць сябе сапраўднымі прынцэсамі. У ролі стылістаў выступілі навучэнцы Віцебскага індустрыяльна-педагагічнага каледжа. Яны зрабілі юным мадэлям прычоскі, дызайнер падабрала сукенкі і ўпрыгожванні, а фотограф усю гэтую прыгажосць увасобіў на фотаздымках. На памяць пра незвычайны праект дзяўчаты з Віцебскага дзіцячага дома атрымаюць партфоліа з уласнымі здымкамі. Люблю фотографироваться, потому что я чувствую себя принцессой. Можно повеселиться вместе с детьми, подурачиться, ну, выглядеть, в общем, каким-то таким маленьким мальчиком, чтобы они тебе доверились и улыбнулись. В дальнейшем планируется портфолио отдать деткам, детские дома, и также фотографии можно будет увидеть на официальном сайте детского дома. Вот. Мы надеемся, что их увидит как можно больше людей. И, возможно, для кого-то из детей это будет отличным шансом встретить своих родителей. Дабрачынны марафон «Усе фарбы жыцця для цябе» штогод праходзіць па ўсёй краіне. Актывісты валанцёрскага руху БРСМ «Добрае сэрца» аказваюць дапамогу дзецям-сіротам, дзецям са шматдзетных і праблемных сем'яў, інвалідам, ветэранам, адзінокім пенсіянерам. У Віцебскай вобласці створаныя больш за 250 атрадаў, якія аб'ядноўваюць больш за 5000 чалавек. Добрае сэрца побач і дружная сям'я патрэбныя кожнаму. У Віцебску на гэтым тыдні выбралі лепшую шматдзетную сям'ю. У самым добрым конкурсе прынялі ўдзел 6 дружных сем'яў, якія выхоўваюць 3 і больш дзяцей. Канкурсанты паказалі, чым захапляюцца, як праводзяць вольны час і разам працуюць, як падтрымліваюць адзін аднаго. Шматдзетная сям'я – гэта захавальніца традыцыйных каштоўнасцяў і аснова духоўнага адраджэння беларусаў. Нужно изменить отношение общества к многодетным семьям. Многодетная семья – это великолепно. Государственная политика потому и направлена на поддержку многодетных семей, на оказание помощи. Вы знаете, что с 2015 года семья, в которой родилось 3 и более детей, она получает адресную помощь как капитал в размере $10 000. Наша старшая дочь, как вы видели, она плавает. Мастер спорта Республики Беларусь по плаванию. Ее сегодня с нами, к сожалению, нет. Она в Бресте находится на соревнованиях. Но также она еще и рисует. Средняя дочь занимается вышивкой на ткани батиком. В марте этого года из рук президента я получила этот орден. Это для нас очень волнительное и трогательное событие для нашей семьи. Пераможцамі конкурсу стала сям'я Краўчукоў. Олег і Алена выхоўваюць 3 дзяцей. Пара ўдзельнічае ў конкурсе не першы раз. У 2014-м ім таксама ўдалося здзівіць журы і стаць трыумфатарамі. Маладая сям'я прадставіць горад Віцебск на абласным этапе лепшай шматдзетнай сям'і.
Сярэдняя школа нумар 30 абласнога цэнтра адзначае 50-гадовы юбілей. Багатая гісторыя установы адукацыі бярэ свой пачатак са жніўня 1966-га. Тады Віцебскі гарадскі савет народных дэпутатаў прыняў рашэнне аб яе заснаванні. Сёння школа – гэта сучасная установа адукацыі са сваімі шматгадовымі традыцыямі. Меня зовут Овсянников Денис. Я учусь в 4 классе средней школы номер 30 города Витебска. Мне очень нравится школа. Здесь уроки начинаются в 8:30. Можно очень долго спать. Чацвёртакласнік Дзяніс Аўсяннікаў пакуль зусім па-дзіцячы ацэньвае вялікія магчымасці сваёй роднай школы. Між іншым, за паўвекавую гісторыю установе ёсць чым ганарыцца. З яе сцен выйшла больш за 5000 выпускнікоў. Сёння асобным пунктам у сучаснай гісторыі школы стаяць кадэцкія класы. З 2008 года за час іх існавання больш за 70 навучэнцаў сталі курсантамі ваеннай акадэміі. Дзесяцікласніца Алена Пятрова марыць папоўніць іх рады. Прававы накірунак школы стаў галоўным фактарам пры выбары навучальнай установы. Я всегда мечтала учиться в правовом классе. В какой-то степени я продолжаю семейную традицию. Моя мама выпускница этой школы, а сейчас она работает здесь учителем географии. В нашей школе очень талантливый коллектив педагогов. Они все делают для того, чтобы мы получили именно те знания, которые пригодятся нам в будущем для поступления в университеты, о которых мы мечтаем. Сёння ў школе атрымліваюць адукацыю каля 5000 вучняў. Педагагічны калектыў штодзень нязменна працуе, каб не толькі даць якасныя веды, але і падрыхтаваць сапраўднага грамадзяніна краіны. В настоящее время доступность и качество образования обеспечивает творческий, инициативный педагогический коллектив, 56% которого имеют высшую и первую квалификационную категорию. Учащиеся и педагоги учреждения образования ежегодно принимают участие и становятся победителями районных, городских, областных и республиканских творческих конкурсов и проектов. Пра дасягненні гаварылі ва ўрачыстай абстаноўцы ў філармоніі. Сімвалічны канцэрт пад назвай «Нам-50» сабраў не толькі цяперашніх педагогаў і вучняў, але і заслужаных ветэранаў настаўніцкай працы. За свае дасягненні школа атрымала граматы ад міністэрства і ўпраўлення адукацыі абласнога і гарадскога выканкамаў. 30-я школа, она всегда на хорошем счету. За последние годы здесь есть победители и областной олимпиады этапа, и заключительного этапа олимпиад. Образовательный уровень тоже соответствует, и вот гражданское патриотическое воспитание. То есть достойная школа подошла к данному 50-летнему юбилею. Гостям концерта рассказали про историю школы, у адрес юбилярки гучали теплые слова и віншаванне. Виктор Праліч, Леонид Табол и Дмитрий Котов. Новины Витебск. У свята-дзень беларускага пісьменства, якое сёлета пройдзе ў Полацку ў першыя выхадныя верасня, з'явіцца свой сайт. Гэта стала вядома падчас пасяджэння рабочай групы па падрыхтоўцы да ўрачыстасцяў, якую узначаліла міністр інфармацыі Рэспублікі Беларусь Лілія Ананіч. Інтэрнэт-старонка стане даведнікам для ўсіх, хто захоча наведаць горад у святочныя дні. Арганізатары выкладуць падрабязную праграму свята, маршруты рухаў па старажытным Полацку, будуць абазначаны кропкі грамадскага харчавання і магчымыя варыянты арганізацыі начлегу. Адразу некалькі важных дат стануць лейтматывам урачыстасцяў. Гэта 500-годдзе беларускага кнігадрукавання, юбілеі класікаў літаратуры Янкі Купалы, Якуба Коласа, Янкі Брыля. Акрамя таго, радзіма першадрукара адзначыць 1155-годдзе. Па традыцыі на форуме будзе ўручана нацыянальная літаратурная прэмія. Упершыню адбудзецца рэспубліканскі конкурс юных чытальнікаў «Жывая класіка». Мы с Национальной государственной телерадиокомпанией сейчас обсуждаем международный такой телевизионный проект «Франциск Скарына на мовах народов свету». Вы знаете, что зроблены переклады Франциска Скарыны на 70 моваў, его прадмовы Скарыны до книги «Юдзіф». Мы хочам, каб менавіта з дапамогай тэлебачання з гэтымі словамі мы пабывалі ў тых краінах, дзе прайшоў шлях Франциска Скарыны, і каб гэтыя словы прагучалі з вуст носьбітаў моў. Да свята ў Полацку адновяць 255 аб'ектаў, у тым ліку плошчу Франциска Скарыны і адзіны ў Беларусі музей кнігадрукавання. Роўны дзень тут будзе экспанавацца помнік нацыянальнай кніжнай культуры «Малая падарожная кніжка» з карпаратыўнай калекцыі Белгазпромбанка. Рарытэтна друкаваны Францискам Скарынам у Вільні ў 1522 годзе.
У мерапрыемствах да Дня беларускага пісьменства прымуць удзел пераможцы конкурсу «Нашы песні роднаму краю». Моладзевая сталіца Беларусі, горад Полацк, стаў месцам правядзення конкурсу аўтарскай песні. Удзел у ім прынялі салісты і вакальныя ансамблі з розных раёнаў вобласці. Галоўная умова – узрост ад 18 да 31 года. Для маладых аўтараў, кампазітараў і выканаўцаў гэта стала магчымасцю заявіць пра сябе. Ацэньвала выступленні прафесійнае журы. Лепшых узнагародзілі дыпломамі і падарункамі. Это конкурс авторской песни прежде всего, потому что молодежь, вернее, та, которая собирается здесь у нас, они тоже инициативны, они тоже очень талантливы, и поэтому и многие из них пишут песни. И очень немного конкурсов есть, которые именно с авторской песней. Это мое хобби в первую очередь, музыка для меня. Исполняем мы в основном песни популярные для народа, это в основном эстрада, песни о любви. В первой песне у меня было написано, ну вот сейчас я на этот конкурс привезла песню про нашу Беларусь. Ребята, особенно молодые авторы, кто у нас есть, конечно, такая возможность, которая предоставляется организаторами такого мероприятия, она очень ценна с точки зрения внутренней самореализации себя как человека, как исполнителя, как музыканта. Тэксты ўсіх конкурсных песень увайшлі ў адпаведны зборнік, а кампазіцыі запісалі на кампакт-дыск. Гэтыя матэрыялы прэзентавалі ўсім удзельнікам вакальных спаборніцтваў. Першае дакументальнае выданне, прысвечанае жыццю і творчасці вядомага мастака, настаўніка Марка Шагала Юрыя Пэна, прэзентавалі ў Віцебску. Над кнігай працаваў аб'яднаны творчы калектыў. Складаецца яна з 2 раздзелаў – прыжыццёвыя паблікацыі пра мастака і дакументы з фондаў абласнога архіва. На старонках выдання ў тым ліку і адказы на многія спрэчныя пытанні з жыцця Пэна. Аўтарам удалося выправіць недакладнасці ў прозвішчах некаторых яго вучняў, канкрэтызаваць дату адкрыцця школы мастака у Віцебску і удакладніць дадзеныя пра дом, дзе жыў Юрый Пэн. Имя Юрия Моисеевича Пэна, оно очень значимо для города Витебска. Это художник, педагог, которым была воспитана плеяда художников известных с мировым именем, плюс человек, который занимался вопросом передачи своего творческого наследия городу. Для архива было интересно выявить максимально полный комплекс документов, которые содержат хоть какую-то информацию о Юрии Моисеевиче Пэне. Задача изучения творческого и жизненного пути Пэна не решена, к сожалению, до сих пор. И причина – не все документы находятся в широком доступе. И вот эту как раз лакуну мы попытались в какой-то степени закрыть. Работа над кнігай вялася на працягу некалькіх гадоў. Тыраж новага выдання ўсяго 100 паасобнікаў. Кнігу можна будзе знайсці ў бібліятэках Віцебска, а праз тыдзень яна з'явіцца ў продажы ў музеі Марка Шагала. Упершыню за апошнія 100 гадоў у Віцебску адкрыецца новая сінагога. Першая малітва тут пройдзе ўжо ў красавіку на Песах. Зараз у храме завяршаюцца аздабленчыя работы, добраўпарадкаваюць тэрыторыю. У сінагозе размесцяцца вялізная малітоўная зала, вучэбныя класы, бібліятэка, адміністрацыйныя і гаспадарчыя памяшканні, міква і дзіцячыя пакоі. А тым часам праз 85 гадоў у Віцебск вяртаецца імя Медалье. Выстава «Рабінская дынастыя», прысвечаная знакамітаму яўрэйскаму роду, праходзіць у арт-цэнтры Марка Шагала. Праект расказвае драматычную гісторыю некалькіх пакаленняў сям'і Медалье. На экспазіцыі пабывала наш карэспандэнт Ганна Русцікава. Старыя фотаздымкі, рэдкія архіўныя дакументы, прадметы рэлігійнага культу і быту яўрэяў. У іх трагічная гісторыя сям'і Медалье, як адлюстраванне гісторыі некалькіх пакаленняў людзей, які імкнуліся захаваць вернасць традыцыям і рэлігіі ў 20 стагоддзі. Першыя паслярэвалюцыйныя гады налічвалася 74 іўдзейскіх культавых будынкаў. В гэтым плане Віцебск уступаў толькі Мінску, дзе было 84 малітоўні. Шмар'ягу Лейб Медалье, без сумнення, з'яўляецца адным з самых прыкметных яўрэйскіх рэлігійных дзеячаў Расіі першай трэці 20-го стагоддзя. Нарадзіўся ў Літве, жыў у Туле, больш за 20 год займаў пасаду рабіна горада Віцебска. Архіўныя дакументы сведчаць пра тое, што ён валодаў бліскучымі арганізатарскімі здольнасцямі і быў значным грамадскім дзеячам свайго часу. В Витебске он прославился как один из ведущих раввинов Российской империи, участвовал во всех съездах религиозных евреев Российской империи и Польши. К моменту революции он был одним из 5-6
центральных фигур в религиозном еврействе Российской империи. У савецкі час медалье было наканавана стаць адным з лідараў паўпадпольнага савета рабінаў СССР, а потым і галоўным рабінам Масквы. Гэтая пасада дазволіла яму фармальна лічыцца кіраўніком усяго рэлігійнага яўрэйства краіны. Але яна ж стала для яго фатальнай. У 1938 годзе медалье быў арыштаваны і расстраляны. После него действительно осталось очень мало, возможно, печатного наследия какого-то, да, но тем не менее это память о человеке, который не пошел на компромиссы с советской властью, и за это был репрессирован. Да, тем более это память о человеке, которого репрессировали не по политическим соображениям, а по религиозным. Проект «Рабінская дынастыя» экспанаваўся ў Маскве, Львове і Санкт-Петербургу. Нарэшце ён трапіў у Віцебск, горад, гісторыя якога цесна і непарыўна звязана з гісторыяй сям'і медалье. Для меня это важно, потому что это история семьи, это как бы твоя самоидентификация. То есть ты возвращаешься к себе, ты ищешь свои корни, те места, которые освящены как бы моим прадедом, соответственно, в них обязательно нужно побывать и проникнуться духом, и полюбить их, вот, и обязательно вернуться сюда, и я думаю, что не один раз. Для нас было бы очень важно, чтобы он вошел, если так можно выразиться, в пантеон знаменитых витебчан наряду с Марком Шагалом, Райвином Менахем Мендлом, Михаилом Бахтиным, Марком Фраткиным, Жаресом Алферовым, другими знаменитыми уроженцами. Арганізатары выставы выступілі з прапановай усталяваць мемарыяльную дошку на доме, дзе жыў рабін медалье. Тым самым вярнуць і ўвекавечыць імя яшчэ аднаго знакамітага жыхара Віцебска. Ганна Русцікава, Сергей Котаў, навіны Віцебск. Гран-пры міжнароднага фестывалю сучаснай харэаграфіі сярод студэнтаў ВНУ «Зрабі крок наперад» атрымаў тэатр танца, адлюстравання Беларускага дзяржаўнага універсітэта інфарматыкі і радыёэлектронікі. Вынікі прэстыжнага конкурсу падвялі на гала-канцэрце. Першыя месцы атрымалі прадстаўнікі Украіны, калектыў «Сузор'е Дэнс» і калектыў Беларускага аграрна-тэхнічнага універсітэта «Оксіджен». У номинации «Сучасная хореография» лепшими стали студенты Великолукской сельско-господарчей академии. И как только вы попадаете на фестиваль, как правило, все коллективы в последующие годы обязательно приезжают. Я вам желаю, чтобы вы и в следующие, и последующие годы обязательно приезжали. И наша фестивальная семья, наше фестивальное движение будет расти, разрастаться и прибавлять в своем весе. Танцавальны батл праходзіў у Віцебску ў 7-й раз. Ён сабраў каля 300 танцораў-аматараў з 24 вышэйшых навучальных устаноў Беларусі, Расіі і Украіны. Акрамя харэаграфічных спаборніцтваў для ўдзельнікаў былі арганізаваныя экскурсіі і майстар-класы вядучых настаўнікаў танцавальнай індустрыі. Беларуская спартыўная гімнастыка мае патрэбу ў кардынальных зменах. Крызіс, які напаткаў алімпійскі від спорту на пачатку стагоддзя, зацягнуўся. Гэтую пазіцыю агучыў міністр спорту і турызму Беларусі Александр Шамко на сумесным пасяджэнні калегіі Мінспорту і грамадскай арганізацыі Беларуская асацыяцыя гімнастыкі. Зараз спартыўныя функцыянеры вядуць маніторынг сітуацыі ў рэгіёнах. Трэба выявіць слабыя месцы ў сістэме падрыхтоўкі гімнастаў і адначасова знайсці эфектыўныя шляхі рашэння праблемы на рэспубліканскім узроўні і з мінімальнымі выдаткамі. Тэму працягвае Сергей Мисурагин. У паўночным рэгіёне алімпійскі від спорту развіваюць у Аршанскай і Віцебскай дзіцяча-юнацкіх школах алімпійскага рэзерву. Спартыўнай гімнастыкай у вобласці займаецца больш за 650 атлетаў пад кіраўніцтвам 30 трэнераў. Іншая справа, колькі нашы спецыялісты рыхтуюць выхаванцаў для перадачы ў нацыянальную і зборныя каманды краіны. Сёлета гэта лічба склала 8 чалавек. У мінулым годзе яна была удвая меншай. Прошла недавно коллегия Министерства спорта. Основные задачи поставлены. И вот эти задачи сейчас мы пытаемся проанализировать, насколько они будут работать в регионах. Необходимо повышать как материальную базу для спортивной гимнастики, но больше всего надо повышать, я так вижу, уровень и качество подготовки. А это зависит много от квалификации тренерского состава.
Падчас рабочай паездкі першы намеснік міністра наведаў дзве спецыялізаваныя залы, дзе трэніруюцца гімнасты. Вячеслав Дурнов лічыць, што Віцебск значна уступае іншым абласным цэнтрам у развіцці матэрыяльна-тэхнічнай базы, але працуючы ў сціплых умовах, мясцовыя спецыялісты змаглі выпрацаваць дзейсную сістэму трэніроўкі атлетаў і павышэння спартыўнага майстэрства апошніх. Здесь, по крайней мере, есть группы спортивного совершенствования. Это тоже о чем-то говорит, что люди, в принципе, видят цель своей работы. Ну а для спортивной школы основная цель – это подготовка резерва, передача в высшее звено. Сейчас мы эту цепочку хотим отстроить. Не все снаряды соответствуют требованиям фиш международного уровня. Тот же ковер, который мы приобрели 5 лет назад, в данный момент он уже не совсем отвечает требованиям стандартов. Ну и то же самое мы про бревно можем сказать. И перекладины, и страховки, и лонжи. Конечно, вообще нужен новый спортивный зал. Зараз пабудаваць новую спартыўную залу ў Віцебску справа нерэальная. У бліжэйшых планах абласнога кіраўніцтва пачаць работы па ўзвядзенні арэны для скакуноў на батуце. А вось што зрабіць эканамічна эфектыўна, гэта перадаць залу БФСТ «Дынама», дзе займаюцца гімнасты, на баланс горада. Тады тут можна будзе правесці рэканструкцыю і з невялікімі затратамі падараваць спартсменам сучасную залу для трэніровак і правядзення спаборніцтваў. Сергей Мисурагин, Кирилл Казберг. Навіны Віцебск. На адным энтузіязме без дастойнай матэрыяльна-тэхнічнай базы вырасціць сапраўдных чэмпіёнаў немагчыма. І будзе вельмі добра, калі справы ў віцебскай гімнастыкі зрушацца з мёртвай кропкі. На гэтым са спортам не развітваемся. Традыцыйны анонс падзей наступных 7 дзён падрыхтаваў мой калега Сергей Мисурагин. Вітаю тебя, Вольга. Областное футбольное дерби, гульні плей-офф чемпионата Беларуси по гандболе, турнир тяжкоатлетов и спаборніцтва по кулявой стрельбе. На наступном тыдні болельщикам сумаваць не прыйдзецца. А вось каго будем падтрымліваць и за каго болеть, зараз расскажу. Футбольныя клубы Віцебскай «Нафтан» высветлілі адносіны ў асабістым супрацьстаянні. Першы тур чэмпіянату нашы каманды пачалі з раскачкі, і зараз у іх ёсць шанс рэабілітавацца ў вачах балельшчыкаў. Таксама гэта тычыцца і гандбольнай каманды «Віцебчанка», якая можа пакінуць апошні радок у турнірнай табліцы. Але аб усім па парадку. 14 красавіка Новополоцк прыме абласное футбольное дерби. У трэцім туры чэмпіянату Беларусі мясцовы «Нафтан» сустрэнецца з футбольным клубам «Віцебск». Каманда з «Нафтаграду» ў мінулым сезоне адчайна вела барацьбу за выжыванне ў вышэйшай лізе і справілася з пастаўленай задачай. А вось справіцца са своечасовай выплатай грошай футбалістам і работнікам клуба не атрымалася. У выніку Беларуская федэрацыя футбола прымяніла да каманды штрафныя санкцыі, і новапалачане пачалі чэмпіянат, маючы ў сваім актыве мінус 5 ачкоў. Каб ліквідаваць гэта адставанне, трэба перамагаць у кожнай сустрэчы. Віцебляне таксама выношваюць амбіцыйныя планы. Задача стаіць паўтарыць мінулагодні поспех, а пры спрыяльным збегу абставін узняцца і вышэй у турнірнай табліцы. Такім чынам, матч у Новополоцку абяцае быць гарачым ва ўсіх адносінах. У гэты ж час спартыўны комплекс у Лужысне стане арэнай гандбольных супрацьстаянняў. Тут пройдуць гульні трэцяга этапу чэмпіянату Беларусі сярод жаночых каманд. Барацьбу за 5-7 месца ў розыгрышы павядуць 3 калектывы. Сапернікамі віцебчанкі стануць сталічнай БНТУ-2 і Бабруйская Бярэзіна. Нагадаю, што па выніках папярэдняга этапу спаборніцтваў нашы землячкі занялі апошняе месца ў чэмпіянаце. Накаут-раунд – апошні шанец выправіць становішча. А зараз да іншых падзей. На працягу тыдня ў Гродні пройдуць Алімпійскія дні моладзі Рэспублікі Беларусь па кулявой стральбе. Віцеблянам будзе складана змагацца за медалі ў агульнакамандным заліку. А вось у асобных відах праграмы яны могуць умяшацца ў спрэчку за медалі. І завяршу анонс стартам, які пройдзе ў Віцебску 13-15 красавіка абласны цэнтр прыме адкрытае спаборніцтва па цяжкай атлетыцы памяці заслужанага майстра спорту Мікалая Косталева. Плануецца, што ў турніры выступяць аматары жалезных гульняў з блізкага і далёкага замежжа. Сергей Мисурагин, Навіны Віцебск. Калі ж вы не з'яўляецеся заўзятымі аматарамі спорту і шукаеце іншую альтэрнатыву, як бавіць вольны час, магу даць параду. Саджайце дрэвы. Традыцыйная акцыя «Тыдзень лесу» стартавала ў Беларусі. Толькі ў Віцебскай вобласці будуць пасаджаны сеянцы і саджанцы на тэрыторыі больш за 4000 гектараў. Акрамя 19 лясгасаў да работ падключыліся і добраахвотныя памочнікі, сярод якіх прадстаўнікі розных ведамстваў і арганізацый, а таксама навучэнцы. Разам з супрацоўнікамі следчага камітэта у высакароднай справе прынялі ўдзел і нашы карэспандэнты.
Арганізавана, дружна і ў добрым настроі выйшлі на лесапасадкі супрацоўнікі следчага камітэта. Яны аднымі з першых падтрымалі акцыю, у якой удзельнічаюць пастаянна. Перш чым прыступіць да справы, усе ў абавязковым парадку прайшлі інструктаж па тэхніцы бяспецы. Работнікі лясгаса яшчэ раз нагадалі пра тэхналогію пасадкі. Асабліва гэта было не лішнім для маладых следчых, якім упершыню давялося садзіць лес. Я вообще первый раз сажу, поэтому я не знаю, какие секреты. Просто притаптываем, чтобы хорошо прижились деревья. Несмотря на такую погоду, настроение все равно прекрасное, потому что понимаешь, что принимаешь участие в такой акции и своими руками создаешь, в некотором роде будущее нашей республики, которое будет радовать нас данными деревьями и лесами. Толькі на тэрыторыі варонаўскага лясніцтва пад будучы лес адвялі каля 2 гектараў зямлі. Загадзя падрыхтавалі глебу з тым, каб можна было правесці лесапасадкі ў сціслыя тэрміны. Участвую 4-й раз в этой акции, обратил внимание, что скорость и лично моя, и моих сотрудников резко увеличивается, технологический процесс становится более совершенным. Поэтому то поле, которое нам сегодня представили, будет в принципе засажено в очень максимально короткие сроки. Усяго ж у першы дзень акцыі толькі на тэрыторыі Віцебскага лясгаса працавалі каля 250 чалавек. За тыдзень тут мяркуюць пасадзіць 220 гектараў новага лесу. У якасці лесапасадачнага матэрыялу перавагу аддаюць хвойным культурам, якія лічацца найбольш каштоўнымі пародамі. А вось што саджаць, елку альбо сасну, выбіраюць у залежнасці ад глебы. Прыкметна і тое, што саджанцы выкарыстоўваюць свае з уласнага гадавальніка. Здесь почвы более всего подходят под елку, потому что тяжелая глина, поэтому елка здесь лучше приживается. Береза для того, чтобы было лиственно, немножко в почве оставались листья для перегнивания, то есть чтобы немножко гумус лесной образовывался. А вообще на песчаных садится сосна. Когда садится саженцем, они уже более адаптированы, они уже у них сильная корневая система, и они, конечно же, приживаемость намного лучше, и самого посадочного материала уже надо меньше на площадь садить. Самый большы аб'ём лесапасадак прыпадае на Аршанскі лясгас, дзе сёлета пад новы лес адвялі больш за 1000 гектараў плошчаў. І звязана гэта з масавым усыханнем ельнікаў, прычыны якога вучоныя дагэтуль так і не ўстанавілі. І не дзіўна, што амаль 2/3 у агульным аб'ёме пасадак зоймуць елкі. Яшчэ каля трэці прыпадае на сасну, і зусім нязначную частку складуць лісцевыя пароды дрэў. Інна Кіріенкова, Александр Прыстаўка, навіны, Віцебскі раён. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустрэнемся ў наступную нядзелю на тэлеканале Віцебск. Да пабачэння, беражыце сябе.